Адкрыць сваю справу і займацца бізнесам стане прасцей. Дэпутаты Віцебскага абласнога савета на 36-й пазачарговай сесіі прынялі шэраг рашэнняў, накіраваных на стымуляванне дзелавой актыўнасці. Ордэнам маці ў Віцебскай вобласці ўзнагароджаны больш за 500 жанчын, якія нарадзілі і дастойна выхавалі 5 і больш дзяцей. Наталья Уласова – адна з кавалераў ордэна маці. Сямейная пара з Полацка паўстане перад судом за прысваенне пародзістых шчанят. Йоркшырскага тэр'ера і памеранскага шпіца вярнулі гаспадыні. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Адкрыць свой бізнес і рэалізаваць свае ідэі прадпрымальным людзям стане прасцей. Дэпутаты Віцебскага абласнога савета на 36-й пазачарговай сесіі прынялі шэраг рашэнняў, накіраваных на стымуляванне дзелавой актыўнасці. У прыватнасці зацвердзілі стаўкі адзінага падатку з фізічных асоб і падтрымалі праект аб спрашчэнні працэдуры ўцягвання ў гаспадарчы абарот пустуючых памяшканняў. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Зараз адкрыць справу і займацца бізнесам зможа любы жадаючы. На стымуляванне дзелавой актыўнасці насельніцтва накіраваны 337 указ прэзідэнта краіны аб рэгуляванні дзейнасці фізічных асоб. Дакумент прадастаўляе права фізічным асобам аказваць паслугі без рэгістрацыі ў якасці індывідуальнага прадпрымальніка з уплатай адзінага падатку. Памер гэтага падатку ўстанаўліваюць дэпутаты мясцовага ўзроўню. На іх разгляд быў вынесены адпаведны праект рашэння. Да 18 відаў дзейнасці, якія не прадугледжвалі абавязковую рэгістрацыю індывідуальнага прадпрымальніка, дадаліся яшчэ 12 новых. Памер ставак адзінага падатку залежыць ад таго, дзе ў горадзе альбо сельскай мясцовасці будуць ажыццяўляцца бізнес-паслуги. Ставка единого налога для физических лиц, осуществляющих деятельность без регистрации в качестве индивидуальных предпринимателей в городе Витебске, Орше-Полоцке и Новополоцке будут установлены приблизительно на уровне, как и для ставок индивидуальных предпринимателей в этих населенных пунктах. То, что касается сельской местности, то здесь мы пошли по другому принципу и предлагаем установить ставки минимальные, либо максимально приближенные к минимальным, которые установлены указом президента. Для параўнання самы большы падатак давядзецца плаціць тым, хто займаецца абслугоўваннем вясельных альбо іншых забаўляльных мерапрыемстваў, відэаздымкай. І калі ў Віцебску гэтая сума складзе 130 рублёў за месяц, то на вёсцы на палову менш. А вось што да цырульніцкіх паслуг, то для віцяблян яны будуць каштаваць 100 рублёў, а вясковаму жыхару ўсяго толькі 23. Стымуляваць развіццё прадпрымальніцтва на вёсцы павінен і праект рашэння, які прадугледжвае перадачу пустуючых будынкаў без дакументаў и без процедуры проведения аукциону. Всего на территории Витебской области около 10 миллионов квадратных метров площадей. Из них около 4% не используется. И мы планируем за счет практического применения указа главы государства уменьшить это количество. Таким чынам адкрыць той жа магазин альбо майстэрню прадпрымальным і дзелавым людзям стане прасцей. Улады спадзяюцца, што гэта дазволіць не толькі вырашыць праблему самазанятасці ў глыбінцы, а і задаволіць патрэбу людзей у якасных таварах і паслугах. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск. 14 кастрычніка ў Беларусі адзначаецца Дзень маці. Напярэдадні наша здымачная група завітала да вялікай, дружнай, спартыўнай і музычнай сям'і Уласавых, у якой выхоўваюцца 5 дзяцей. З матуляй, штодзённая праца якой адзначана высокай узнагародай ордэнам маці, пазнаёмілася Юлія Устинова. Я шагаю по дорожке, но в стае моей ножки перепрыгнуть через яму, кто поможет, знаю, мама. Вершы, музыка і дзіцячы смех. Цішыня – рэдкая госць у гэтай звычайнай віцебскай 4-пакаёвай кватэры, дзе жыве вялікая, дружная, спартыўная і музычная сям'я Уласавых. Тут, кажуць, дэвіз сапраўднай сям'і – адзін за ўсіх і ўсе за аднаго. Стараемся прививать доброту, любовь друг к другу, другим детям, чтобы было взаимопонимание, ответственность. Чтобы помогать маме, поэтому стараемся, чтобы было такое распределение, сильно не нагружаем, но так по мере детских сил. Старэйшы сур'ёзны Данік, адказная Віялета, спрытныя непаседы пагодкі Мацвей і Назар і маленькая прынцэса Лізавета. Мама Наталя працуе зборшчыкам абутку, бацька Александр – хаус-майстар. Спраўляцца са шматлікімі справамі і са жвавымі малымі дапамагаюць старэйшыя.
Галоўны памочнік 13гадовы Даніил. Васьмікласнік сябруе са спортам і сур'ёзна займаецца футболам. З яго бяруць прыклад і малодшыя браты. 5 трэніровак на тыдзень і ўжо ёсць першыя поспехі. Быть старшим ребенком большой семьи – это ответственность. Смотришь за всеми, что там, чтобы никто там ничего не натворил. Иногда весело, иногда хочется тишины. Жить в большой семье – это здорово. Я не представляю даже, когда у меня не было таких сестер и братьев. Большая семья – это много людей. Кто-нибудь может тебя поддержать, мы дружные. Маме стараемся помочь, моем посуду, выгуливаем собаку, убираем в доме, смотрим за младшей сестрой. Пяцікласніца Віялета займаецца музыкай, засвойвае фартэпіяна. У вольную хвіліну і тата бярэ ў рукі гітару. У штодзённым карагодзе спраў бацькі імкнуцца для кожнага знайсці і час, і добрае слово. Поспехі і перажыванні дзяцей важнейшыя за ўласныя. Для меня большое счастье, что вот у нас такая большая семья. Бывает всякое, и трудности, и взаимно вот как-то вот мы друг друга поддерживаем. И мы вместе с ними растем тоже. Растет наш характер. Потому что дети нас многому учат, многому воспитывают, поэтому и терпение. И, в общем, идет у нас такой рост. Да свята дзеці рыхтуюць матулі сюрпрыз. Верагодна, гэта будуць зробленыя сваімі рукамі паштоўкі, якія будуць беражліва захоўвацца ў сямейным архіве. Поздравляем, мамочка! Юлія Устінова, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. У віцебскім аблвыканкаме па традыцыі напярэдадні Дня маці ўшануюць жанчын, якія з'яўляюцца прыкладам самаадданага мацярынства, і ўручаць ім рэгіянальную прэмію імя Героя Савецкага Саюза Зінаіды Міхайлаўны Тусналобавай-Марчанкі. За некалькі гадоў існавання прэміі яе лаўрэатамі сталі больш за 400 жанчын. Сёлета да іх далучацца яшчэ 25. Ордэнам маці ў Віцебскай вобласці ўзнагароджаны больш за 500 жанчын, якія нарадзілі і дастойна выхавалі 5 і больш дзяцей. І ў гэты дзень яшчэ 11 матуль паўночнага рэгіёну атрымаюць ордэны. Да іншых тэм. Павелічэнне колькасці камер відэафіксацыі і новыя метады прафілактыкі дарожна-транспартнага траўматызму. Такія прыярытэты ў рабоце Дзяржаўтаінспекцыі вобласці абазначыў новы начальнік абласнога ўпраўлення ДАІ Михаил Дзядзічкін. Яго сёння афіцыйна прадставілі ў Віцебску. Палкоўніку 39 гадоў, ён ураджэнец Сенінскага раёна Віцебскай вобласці. Сваю службу пачынаў там жа міліцыянерам патрульна-паставой службы. З 2011 года быў начальнікам аддзела унутраных спраў Чашніцкага райвыканкама. Службовыя задачы перад кіраўніком абласнога падраздзялення паставіў начальнік управлення ДАІ Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Сегодня на Витебской земле дорожная обстановка благополучна, и задача, исходя из этого, и ставилась в части того, чтобы сохранить эти тенденции. И еще, конечно же, важно сохранить профессиональное кадровое ядро сотрудников. Самая основная задача – это обеспечение дорожного движения. Есть подразделение, которое занимается именно организацией дорожного движения. Я думаю, что нововведение это будет коснуться установления камер фотофиксации на дорогах. Там-то действительно есть проблемы. Именно там, где существуют аварийные участки, где гибнут пешеходы, где водители нарушают правила дорожного движения. Служба на новой пасадзе для начальника управления ДАИ в области пачалася з прыемнай миссии. У музеі управления унутраных спраў ён прыняў удзел ва ўзнагароджванні юных памочнікаў інспектараў дарожнага руху. Школьнікі дапамагалі вартавым дарожнага парадку ў правядзенні акцыі за бяспеку разам. Працягваем выпуск. Сямейная пара з Полацка паўстане перад судом за прысваенне пародзістых шчанят. 25-гадовы мужчына праз інтэрнэт дамовіўся з заводчыцай з Докшыцкага раёна аб набыцці йоркшырскага тэр'ера. Шчаня ён забраў, а грошы за яго абяцаў аддаць пазней. На сувязь з гаспадыняй сабакі палачанін больш не выходзіў. Схема такога набыцця гламурных сабак махляру спадабалася. І цяпер яго жонка такім жа чынам праз інтэрнэт і з абяцаннем аддаць грошы пазней забрала ў даверлівай заводчыцы памеранскага шпіца. Агульны ўрон склаў больш за 1000 рублёў. Когда была достигнута договоренность о том, что он приобретет щенка, а деньги
за него внесет позже, он приехал и забрал терьера домой. Впоследствии он прекратил всякую переписку с заводчицей, на ее телефонные звонки не отвечал. Спустя месяц семейная пара завладела вторым щенком померанского шпица. Когда семейная пара завладела 2 собаками, они прекратили всякое общение с заводчицей и до настоящего времени денежные средства за собак ей не вернули. Па дадзеным факце у адносінах сямейнай пары ўзбуджана крымінальная справа за махлярства, здзейсненае групай асоб. Пацярпелай па справе праходзіць заводчыца сабак. Хаця не менш прыйшлося перажыць і шчанятам. Зараз іх вярнулі гаспадыні. Форумам-спектаклем «Замкнёны круг» пачаўся тыдзень псіхічнага здароўя ў віцебскім клубным доме «Крылы надзеі». На малой сцэне канцэртнай залы Віцебска акцёры народнага тэатра «Калесо» паказалі пастаноўку, сцэнарый якой быў спісаны з рэальных жыццёвых гісторый членаў клуба. Замест запланаваных 120 гледачоў спектакль сабраў каля 200. Форум-театр – это вид интерактивного театра, направленный на решение социальных проблем чаще всего. То есть он был придуман для того, чтобы люди решали свои личные проблемы. И в контексте сегодняшнего мероприятия это очень ярко видно. У нас в Витебске каждый 4-й житель столкнулся в той или иной степени именно с проблемами психического здоровья. И этим мероприятием, информационным таким, мы хотели именно привлечь внимание к психическому здоровью, сказать о том, что нужно заботиться о себе, внимательно относиться к своему здоровью. На тыдзень псіхічнага здароўя запланаваны шэраг прафілактычных мерапрыемстваў. Гэта разнастайныя майстар-класы, інфармацыйныя акцыі, якія закліканы зняць стыгму з людзей з псіхічнымі захворваннямі і дапамагчы іх сацыяльнай рэабілітацыі. Віцебскі мастацкі музей прадставіў творы з фондаў Нацыянальнай школы мастацтваў імя Яна Розенталя. Гэтая экспазіцыя адкрывае выставачны марафон у рамках мерапрыемстваў, прымеркаваных да дзён латвійскай культуры, якія па традыцыі кожную восень праходзяць у Віцебску. Гэта адна з лепшых мастацкіх школ Латвіі, багатая гісторыяй і традыцыямі. 70 год таму ёй было прысвоена імя Яна Розенталя, жывапісца, графіка, мастацкага крытыка. Выстава невыпадкова адкрылася ў Віцебскім мастацкім музеі. Не адзін год тут рэалізуецца праект «Мастацкія школы», дзе жыхарам і гасцям горада супрацоўнікі музея прапануюць знаёмства са славутымі школамі розных краін. У экспазіцыі 75 работ былых навучэнцаў школы Розенталя, пачынаючы з сярэдзіны минулага стагоддзя да нашых дзён. Здесь только маленькая часть из наших фондов, что мы смогли показывать. Мы выбрали знаменитые люди, как, например, Академия искусства Латвии, ректор Кристоф Заринч, новый ректор. Его работа здесь и знаменитые артисты Латвии. 2016 год быў абвешчаны ў Латвіі годам Яна Розенталя, асобы, якая сыграла значную ролю ў развіцці культурнай спадчыны. Да таго ж юбілейная памятная дата мастака была ўключана ў календар святочных дзён ЮНЕСКО. В першую чергу школа завязана на реалістычным мастацтве, на реалістычных традыцыях, на грунтоўным вывучэнні сутнасцяў ідэй мастацтва, а ўжо потым зарыентавана на свабодную творчасць. І вось менавіта гэты падобны падыход, ён вельмі важны. У бліжэйшы час у Віцебску запланавана 6 латвійскіх выстаў. Гэта і тэкстыль, і арт-аб'екты, геральдыка гарадоў Латвіі. Завершыцца выставачны марафон у лістападзе. У музеі Марка Шагала будуць прадстаўлены графічныя работы выкладчыкаў і студэнтаў Латвійскай акадэміі мастацтваў. Тацяна Івановская, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Далей паведамленні сіноптыкаў. Бісквітныя пірожныя Snow Max і рулеты Маміта, салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом.
У ближайшие сутки по области будет воблачно с прояснениями. На большей части территории дожди. Ветер заходний, полночно-заходний 6-11, порывы до 15-18 метров в секунду. Температура повітря ночью плюс 5-10, днем от 7 до 12 градусов тепла. У Витебску таксама воблачно с прояснениями, часом дожди. Температура повітря на протягу суток плюс 7-9.